Другі запар дзень народзінаў сустракае ў турме Мікола Статкевіч. Яму споўнілася 65 гадоў. З іх 8 палітык правёў за кратамі. Лідар беларускага згуртавання вайскоўцаў, а таксама сацыял-дэмакратычнага руху, былы кандыдат на прэзідэнта быў затрыманы 31 траўня мінулага года. Чарговы палітычны прысуд чакаецца напрыканцы жніўня. Я думаю, галоўнае, што трэба вырашыць, гэта як мы будзем перамагаць. 20 год яны спрабуюць прымусіць нас забыць пра нашы сімвалы, пра нашы святыні. Не дазволім! Збіраюся ўзначальваць сваю ініцыятыўную групу. І гэта не толькі для того, каб маіх таварышаў засцерагчы ад ціску, бо на кандыдата старшыні ініцыятыўнай групы ён вельмі рэзка сыходзіцца. Але я хачу мець магчымасць, як кіраўнік ініцыятыўнай групы, прыязджаць у любы раёны. Повторно вас предупреждаю о том, что данное мероприятие незаконно, и вам необходимо расходиться. Вы вот там только посмотрите с портретом Лукашенко, разъедемся. Все. Літаральна днямі з інтэрнэта я даведалася аб тым, што судовы працэс плануецца працягваць яшчэ на працягу месяца, як мінімум, да канца жніўня. Што тычыцца яго самога, то это абсалютна відавочна, што ён не мяняе ні сваёй пазіцыі, ні свайго стаўлення да сітуацыі, і як і перакананы, што ўсё вот это вот не можа цягнуцца доўга. Жива